Падсанкцыйная Белавія рыхтуецца лятаць на старых еўрапейскіх самалётах Airbus. Яна атрымала іх праз шэрую схему з удзелам фірмы-пракладкі з Гамбіі. Гэта высветлілі расследнікі з праекту бюро Медыя і Радыё Свабода. Адзін з такіх самалётаў ужо перафарбавалі ў колеры Белавія і далі беларускі рэгістрацыйны нумар. Бортправаднікі для Airbusаў цяпер вучацца ў Маскве, бо Белавія раней такіх самалётаў не мела. Самалётам больш за 20 гадоў, яны амаль год стаялі ў Менскім аэрапорце. Белавія з 2021 году пад санкцыямі еўразвязу і ЗША і не можа набываць новыя самалёты з заводу. Таму Гамбія, якая па-за санкцыямі, зручная для абыходу абмежаванняў. Пераганяў самалёты ў Менск бізнэсовец, які такім жа чынам дастаўляў самалёты для сірыйскай авіякампаніі Cham-Wings. Яна таксама пад санкцыямі, у тым ліку за перапраўку ў Беларусь мігрантаў для нелегальнага пераходу мяжы з еўразвязам. Якім чынам улады Беларусі будуць падтрымліваць бяспеку палётаў на такіх самалётах, застаецца загадкай, бо кампанія-вытворца праз санкцыі не будзе іх абслугоўваць.